Госпадзе, змілуйся. Нябесны Суцяшальніку праўды, Ты ўсюды прысутны і ўсё напаўняеш, скарбніца дабра і жыцця падаўшы, прыйдзі і пасяліся ў нас, і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добры душы нашы. Слава на вышынях Богу, спакой на зямлі, добрая воля сярод людзей. Слава на вышынях Богу, спакой на зямлі, добрая воля сярод людзей. Госпадзе, адчыні мае вусны, і голасам пачну Цябе звяшчаць хвалу Тваю. Яшчэ 2 хвіліны. Без 2 хвілін, ну, на гэты ты. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа цяпер і заўсёды і на векі вякоў. О супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, узвышэнне і збаўленне душ нашых Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў, з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву і тых, што з верай, пашанай і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра нашага кардынала Леанарда, велебнага айца нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад, належную ўладу, увесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, за верных людзей, што жывуць у ёй, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных, і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, у паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Нябёсы абвяшчаюць славу Божую, аб творах рук Ягоных расказвае небасхіл. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцеля збаў нас. Дзень дню кажа слова, ноч ночы вестку перадае. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцеля збаў нас. Па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж да канцоў свету словы іх. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцеля збаў. Старайся, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаму і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Хай пачуе цябе Гасподзь у дзень суму, хай імя Бога Якубавага будзе табе абаронаю, Суцяшальніку добры, збаў нас, якія Табе алілуя. Хай пашле табе дапамогу са святыні сваёй, хай дасць падтрымку табе з Сыёну. Суцяшальніку добры, збаў нас, якія Табе алілуя. Хай споўніць Гасподзь жаданне сэрца твайго, хай здзейсніць усе задумы твае. Суцяшальніку добры, збаў нас, якія Табе алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славаю Айцу і Святому Духу збаў нас. І яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, жалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Госпадзе, сілаю Тваёй цешыцца ўладар, і дапамога Твая напаўняе яго радасцю. Благаслаўлёны Ты, Хрысце Божа наш, што рыбакоў напоўніў мудрасцю, паслаўшы ім Духа Святога, і праз іх умавіў увесь сусвет, Чалавекалюбча, слава Табе. Ты споўніў жаданне сэрца яго, і не адмовіў просьбе вуснаў ягоных. Благаслаўлёны Ты, Хрысце Божа наш, што рыбакоў напоўніў мудрасцю, паслаўшы ім Духа Святога, і праз іх умавіў увесь сусвет, Чалавекалюбча, слава Табе. Ты выйшаў яму насустрач са шчодрым благаславеннем і ўсклаў на галаву ягоную вянец з чыстага золата. Благаслаўлёны Ты, Хрысце Божа наш, што рыбакоў напоўніў мудрасцю, паслаўшы ім Духа Святога, і праз іх умавіў увесь сусвет, Чалавекалюбча, слава Табе. Мудро. Устаньце, узнясіся, Госпадзе, у сіле Тваёй, будзем пяяць і славіць магутнасць Тваю. Сушышані добры, за нас, які прыют Табе, алілуя. Благаслаўлёны Ты, Хрысце Божа наш, што глыбока напоўніў мудрасцю, паслаўшы ім Духа Святога, і праз іх улавіў увесь свет. Чалавекалюбча, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Калі Усявышні, зышоўшы, мовы змяшаў, Ён раздзяліў між сабой народы, калі ж паслаў вогненныя языкі, да еднасці ўсіх паклікаў, дзеля гэтага мы ўсе згодна славім усе Святога Духа. Бо Ты, святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Усе вы, што Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Усе вы, што Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Усе вы, што Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У Хрыста апрануліся. Алілуя. Усе вы, што Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Будзьма ўважлівыя, мір усім. І Духу Твайму. Мудрасць. Па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж да канцоў свету словы іх. Па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж да канцоў свету словы іх. Нябёсы абвяшчаюць славу Божую, а ў творах рук Ягоных расказвае небасхіл. Па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж да канцоў свету словы іх. Па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж да канцоў свету словы іх. Мудрасць. Чытанне Дзеяў святых Апосталаў. Слухайма ўважліва. У тыя дні, і калі спаўняўся дзень сёмыхі, усе былі разам у тым жа месцы, і раптам стаўся шум з неба, як бы ад наляцеўшага буйнога ветру, ды напоўніў увесь дом, дзе яны сядзелі. І паказаліся ім паасобна языкі, як бы агнявыя, і паселі на кожнага з іх. І напоўнены былі яны ўсе Духам Святым, і пачалі гаварыць іншымі мовамі, так, як ім Дух даваў прамаўляць. Жылі тады ў Ерузаліме юдэі, людзі пабожныя, з усіх народаў, што ёсць пад небам. І калі ўзняўся гэты голас, збеглася мноства людзей, і дзівіліся, бо кожны чуў іх, як прамаўлялі на яго мове. уласную мову, у якой мы нарадзіліся: парты, меды, эламіты, жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападоцыі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, што каля Цырэны, і прыбыльцы з Рыма, а таксама юдэі і празеліты, крыцяне і арабы, чуем, што яны гавораць пра веліч Божую на нашых мовах. Мір табе, чытальнік. І духу твайму. Мудрасць. Алілуя, алілуя, алілуя. Словам Гасподнім створаныя нябёсы, подыхам вуснаў Ягоных уся краса іх. Алілуя, алілуя, алілуя. Гасподзь з нябёсаў глядзіць, бачыць усіх дзяцей людскіх. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць святое Евангелле, мір усім. Твайму. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. У апошні вялікі дзень свята Ісус стаяў і клікаў моцным голасам: «Хто мае смагу, хай прыходзіць да мяне і п'е. Хто верыць у мяне, як кажа Пісанне, рэкі жывой вады пацякуць з ягонага ўлоння». Гэта ён сказаў пра Духа, якога павінны былі атрымаць тыя, што ўверылі ў Яго. Бо Дух яшчэ не быў дадзены, таму што Ісус не быў яшчэ праслаўлены. Сярод натоўпу, што слухаў Яго, пачуліся галасы: «Гэта сапраўды прарок». А іншыя казалі: «Гэта Хрыстос». Яшчэ іншыя казалі: «Ці ж Хрыстос прыйдзе з Галілеі? Ці ж Пісанне не кажа, што Месія прыйдзе з патомства Давідавага, з мястэчка Бэтлеему, адкуль быў сам Давід?» Пачаўся разлад у натоўпе праз Яго, некаторыя з іх хацелі схапіць Яго, але ніхто не пасмеў падняць на Яго рукі. Слугі святароў і фарысеяў вярнуліся, а тыя сказалі ім: «Чаму вы не схапілі Яго?» Адказалі слугі: «Ніхто яшчэ ніколі не гаварыў так, як гэты чалавек». Адказалі ім фарысеі: «Няўжо ж і вас падманулі? Хіба хто з начальнікаў або фарысеяў уверыў у Яго? А гэты натоўп не ведае закону, пракляты ён». Адказваў тады адзін з іх, Нікодэм, той, што раней прыходзіў да Яго: «Хіба наш закон асуджае чалавека, не выслухаўшы яго перш і не даведаўшыся, што ён робіць?» Адказалі яму: «Ці і ты не з Галілеі? Правер і пабач, што ніякі прарок з Галілеі не паходзіць». А Ісус зноў прамовіў да іх: «Я святло свету, хто ідзе ўслед за мной, не будзе хадзіць у цемры, але будзе мець святло жыцця». Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа, дарагія браты і сёстры, сядайце, калі ласка. Сённяшняе свята, свята Зыходу Святога Духа, гэта такое для нас, з аднаго боку, радаснае свята. Радаснае таму, што мы святкуем завяршэнне. Мы святкуем, наадварот, мы святкуем пачатак заснавання царквы, пачатак жыцця хрысціян вось у тым выглядзе, у тых дзеяннях, у тым адкравенні, у тым адкрыцці Божым, якое мы ведаем. А з другога боку, гэта такое свята, якое, ну, заставляе нас задумацца, зрабіць пэўны, можна так сказаць, экзамен нашай веры, экзамен нашага хрысціянскага жыцця, поўні нашага хрысціянскага жыцця і таксама поўні нашага хрысціянскага разумення Бога. Бо, як мы гаварылі з вамі, у свята Узнясення Гасподняга хрысціяне маюць як бы такое, ёсць такая хрысціянская памылка, калі мы нашу веру успрымаем як нейкае такое уласнае чалавечае дзеянне, нейкае такое чалавечы высілак, які мы прымяняем, які мы робім дзеля таго, каб, ну, вось, быць хрысціянамі ў гэтым свеце, дзеля таго, каб жыць пабожна, каб жыць маральна, каб жыць правільна, каб нікога не крыўдзіць, не рабіць нікога зла. Але з другога боку, мы з вамі, як хрысціяне, заўсёды ведаем пра тое, што наколькі бы мы не стараліся, колькі бы мы не імкнуліся жыць па-хрысціянску, так скажем, у двукоссі, у нас гэта не заўсёды атрымліваецца. Нягледзячы на тое, што мы будзем старацца пазбегнуць нейкіх памылак у сваім жыцці, пазбегнуць крыўдаў, якія мы можам зрабіць іншаму чалавеку, гэта ўсё будзе ў нашым жыцці. Мы будзем рабіць грахі, будзем прыходзіць да споведзі, будзем спавядацца, будзем каяцца, будзем абяцаць Богу, што не будзем гэтыя грахі рабіць, але будзем іх рабіць далей, будзем старацца з імі змагацца, але ўсё роўна не заўсёды будзем іх перамагаць. Гэта ёсць наша хрысціянскае жыццё. Але чым наша хрысціянскае жыццё адрознівае, чаму наша хрысціянскае жыццё і вось гэта такая як бы дылема, што мы імкнемся да аднаго, атрымліваецца другое, не дае нам упасці ў роспач, не дае нам плюнуць на ўсё і пайсці там, не ведаю, у свет і жыць такім нейкім жыццём? Акурат наша разуменне Бога, яно дазваляе нам вось не плюнуць на ўсё і не пайсці ў свет і не пачаць жыць нейкім жыццём там амаральным, жыццём звычайных людзей, звычайных грэшных людзей, так скажем, вось, можа быць, без вялікіх грахоў, але таксама і без вялікіх высілкаў. Наша разуменне Бога гэта нам дазваляе. Наша разуменне Бога як Троіцы, бо сённяшняе свята мае ў народзе яшчэ другую назву Троіца, і наша разуменне дзеяння Бога ў свеце. Бо мы верым не толькі ў Бога, які стварыў свет, не толькі ў Бога, які сядзіць дзесьці там на нябёсах і імкнецца нас там і калісьці будзе нас судзіць за тое, што мы зрабілі ці не зрабілі, і не толькі нават у Бога, які уцелавіўся і прыйшоў на гэты свет, стаўся чалавекам, прынёс нам збаўленне праз укрыжаванне, праз смерці, праз уваскрасенне, але таксама верым у тое, што Бог сёння ў гэтым свеце дзейнічае, што Бог, нягледзячы на тое, што мінулае свята мы святкавалі ўзнясенне Ісуса Хрыста, Бог не пакінуў гэтага свету. Бог не проста там прыйшоў у свет, стаўся чалавекам, пажыў у гэтым свеце і ўзнёсся на неба. Не, не толькі так. Бог яшчэ застаўся ў гэтым свеце, ён ёсць у гэтым свеце, ён гэты свет не пакінуў, нягледзячы на тое, што некаторыя там гавораць, што Бог там стварыў свет і адышоў з гэтага свету, але так не ёсць. Ёсць так, што Бог у гэтым свеце перабывае. І вось, калі ласка, сённяшняе свята, яно нам аб гэтым гаворыць. Бог зыходзіць, трэцяя асоба Святой Троіцы, зыходзіць у свет у выглядзе вогненных языкоў, Дух Святы прыходзіць. Дзеля чаго? Дзеля таго, каб зысці на апосталаў, так. Але дзеля таго таксама мы будзем чытаць, чытаем у Дзеях святых апосталаў, што ён зыходзіў вельмі часта на ўсіх вучняў, на розных вучняў Ісуса Хрыста. Ён зыходзіў на тых людзей, якім патрэбны у асаблівы спосаб, ён зыходзіў на тых людзей, якім была патрэбная асаблівая дапамога. У тыя старажытныя часы вось мы бачым, што сёння на апосталаў ён зышоў і даў ім дар моваў прамаўляць проста на замежных мовах тым людзям, якія сабраліся ў той час у Ерусаліме, каб кожны з іх мог зразумець слова пра Ісуса Хрыста. Дзесьці і ў іншых месцах Святого Пісання мы прачытаем у Дзеях апосталаў, што Бог даў, што Дух Святы даў дар апосталам ацаляць, дзесьці там даў дар проста прамаўляць так, каб людзі чулі іх, каб людзі сапраўды ўспрымалі гэтыя словы, каб гэтыя словы людзям пранікалі да самага сэрца і вось давалі ім гэтую сілу. А для нас, дарагія браты і сёстры, Дух Святы чым важны? Што вось з чаго мы пачыналі? Што ў нас ёсць дылема нашага хрысціянскага жыцця. Хочам і не можам. Імкнемся, і не атрымліваецца. Таму для нас, дарагія браты і сёстры, падтрымка Духа Святога патрэбная у тым, каб акурат у гэтым нашым хрысціянскім жыцці не толькі сваімі сіламі, не толькі нейкай сваёй псіхалагічнай там сілаю, там сваёй сілай волі перамагаць грахі, але таксама няхай Бог дзейнічае ў нас, таму што мы ведаем, добра, цудоўна ведаем, што нашыя чалавечыя сілы, яны абмежаваныя, што мы людзі слабыя. І таму мы кожны раз, нават пачынаючы нашыя малітвы, звяртаемся ў першую чаргу да Духа Святога, каб ён сышоў на нас і каб гэтая малітва сталася сапраўды нашай пранікнёнай малітвай, а не проста там, не ведаю, нейкімі формуламі. Перад кожнай літургіяй мы молімся да Духа Святога, каб ён зышоў на нас і даў нам перажыць добра гэтую літургію. Мы можам маліцца да Духа Святога і прасіць ягонага прыходу, ягонага дзеяння перад кожнымі нашымі нейкімі адказнымі сітуацыямі, ды не толькі адказнымі, раніцай кожнага дня звяртацца да яго, каб ён напоўніў нас, каб ён нас падтрымаў, каб ён умацаваў нас ва ўсім гэтым добрым і каб ужо не было так, што мы самі імкнемся да чагосьці. Не, мы самі імкнемся ў тым, што мы адкрываем як бы дзверы Богу, які ўваходзіць у нас, Духу Святому, які ўваходзіць у нас, і ўжо тое ўсё, што мы сваімі чалавечымі сіламі не можам зрабіць, ён нам дапаўняе. Гэта я бы параўнаў з нейкай працай, якую мы хочам зрабіць, але мы невялікія ў ёй спецыялісты. І мы запрашаем нейкага вялікага спецыяліста ў гэтай справе. Мы дазваляем яму намі кіраваць, мы дазваляем яму нам падказваць, але мы робім нешта самі. Самую можаце любую элементарную працу прыдумаць, але чалавек будзе стаяць побач, бацька побач з сынам, там, не ведаю, настаўнік побач з вучнем, старэйшы сябра з малодшым, ці проста чалавек больш дасведчаны побач з чалавекам, які менш ведае ў гэтай справе, якую яны разам робяць. Ён будзе падказваць, ён будзе дапамагаць, але рабіць будзе той, хто робіць. Гэты будзе кіраваць, гэты будзе натхняць, гэты будзе дапамагаць. А зноў жа, калі б чалавек рабіў гэта ўсё сам, то, ну, штосьці ў яго не атрымалася, штосьці бы ён не ўмеў, на штосьці ў яго не хапіла бы сіл, плюнуў бы і пайшоў. Вось. А так, пры дапамозе кагосьці старэйшага, больш дасведчанага чалавек можа, ну, вось, зрабіць тую справу, якую не да канца ўмее, не да канца можа. Так і мы з Духам Святым супрацоўнічаем. І таксама варта памятаць, што Дух Святы — гэта асоба, гэта не проста нейкі дух, не проста нейкі там подых, не проста нейкая там істота такая павеўная і ўсё. Гэта, ну, нармальная асоба, такая, як і асоба Айца, асоба Сына. Вось. І калі мы звяртаемся да яго ў малітве, мы размаўляем з асобай, размаўляем з тым, хто ёсць адной з асобаў Святой Троіцы, а не проста там, ну, просім Бога паслаць на нас нейкую хмурку сваёй сілы, якая нас там напоўніць. Не, гэта паўнацэнны партнёр наш у дыялогу, нашым такім дыялогу з Богам, калі можна сказаць, конечно, пра нейкую паўнавартаснасць у дыялогу чалавека з Богам, бо мы нам нашмат слабейшыя за Бога. І вось таму, дарагія браты і сёстры, гэтая супольнасць з Духам Святым, няхай яна будзе, гэтая падтрымка Духа Святога, яна нам патрэбная, яна нас умацоўвае ў нашым хрысціянскім жыцці, яна нас сапраўды робіць хрысціянамі, не людзьмі, якія проста імкнуцца да нейкага добра, абстрактнага добра, але людзьмі, якія ведаюць праўду пра гэты свет, што чалавек абмежаваны, чалавек слабы. Таму ён просіць падтрымкі ў Бога, атрымлівае праз натхненне, праз дзеянне Духа Святога гэтую падтрымку і можа змагацца са сваімі слабасцямі, сапраўды можа быць мацнейшым, можа перамагаць свае грахі, можа перамагаць свае недахопы. Вось, дзякуючы дзеянню Духа Святога, не дзякуючы нашым сілам, бо яны абмежаваныя, але дзякуючы нашай адкрытасці на дзеянне Божае і на ягоную падтрымку. Амінь. Скажам усе разам ад усей душы, ад усей думкі нашай, скажам. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, усемагутны Божа айцоў нашых, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся. Дастойнага архіпастыра нашага кардынала Леанарда, велебнага айца нашага архімандрыта Сяргея, і ўсіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. І яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад належныя ўлады, увесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. І яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў, манахаў, усіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. І яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы, за ўсіх раней адышоўшых айцоў, братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. І яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховай Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мы жадаем Спаса. Мы жадаем Спаса. Прадстаўляем, Херувімаў і Жыватворцай Тройцы. І Жыватворцай Тройцы, Тройцы Святую, Тройчы Святую, песню пяём. Адно жыў, адно жыў цяпер. Адно жыў, адно жыў. Святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра нашага кардынала Леанарда, велебнага айца нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, увесь беларускі народ, заснавальнікаў, дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў хай успомніць Гасподзь Бог у сваім уладарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць удар усіх, як Наша суправаджаюць. Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву і ўсіх, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты, Твой усесвяты добры жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Мір усім. Духу Твайму. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць. Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную нераздзельную. Дзверы, дзверы ў мудрасці, будзьма ўважлівыя. У адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, Святло святлу, праўдзівага Бога праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам. Быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава, разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую Царкву. Вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станем добра, станем са страхам уважліва, святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дары ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Узнялі да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць. Адпушчэння грахоў. Прыносім Табе Твае ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, дзякуем, Госпадзе, і молімся Табе, Божа наш. І молімся Табе, Божа наш. І молімся Табе, Божа, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную і слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Апосталы, угледзеўшы заход Суцяшальніка, здзівіліся, як гэта ў выглядзе вогненных языкоў з'явіўся Дух Святы. Радуйся, Уладарка, пахвала матак і дзеваў, ніякія красамоўныя вусны не здольныя дастойна славіць Цябе, і розум бяссільны зразумець Тваё мацярынства. Дзеля гэтага мы аднадушна Цябе ўзвялічваем. Насамперш успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра нашага, кардынала Леанарда, вялебнага Айца нашага, архімандрыта Сяргея, захавай для святых Тваіх Цэркваў у супакоі і цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас слову Тваёй праўды. Міласці, міласці. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і ўхваляць Тваё пачэснае велічнае імя Айца і Сына і Святога Духа цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці велікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых, яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя і асвячаныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны і духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшным, Госпада просім. Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і целаў нашых, у Госпада просім. Госпадзе. Прабачэння і адпушчэння грахоў і правінаў нашых, у Госпада просім. Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых і супакою для свету, у Госпада просім. Госпадзе. А далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просім. Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. парола, раздай кожнаму паводле патрэбы, спадарожнікам мора, зямлі, паветра, здаравь хворых і душы целаў. Ласкай міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, і Твой усесвяты добры жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Божа, спаленне грэшнага і змоцненага, Божа, спаленне грэшнага і змоцненага, Божа, спаленне грэшнага і змоцненага. Будзьма ўважлівыя. Святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Гасподзь, Ісус Хрыстос, наш Ойца. Хай Дух Твой добры для цябе неба правы шляху. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіла словам і ўчынкам, свядома і несвядома, і дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю, любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог нябёсаў. Цела Хрыстова Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, Пакланяемся нераздзельнай Тройцы, Бо яна нас. Самі сябе, адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. Госпадня. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю, асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх услаў Тваёй боскаю сілаю, не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць з гары ад Цябе, Айца святла. І мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Усемагутны, спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але хочаш, каб ён навярнуўся і жыў. Ты паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: «Шукайце і знойдзеце, грукайце і адчыняць вам». Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і са слязьмі молім Цябе. Не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і аддалі небяспечную хваробу, што ў гэты час наведала род людскі. Змілуйся над намі, Госпадзе, пакажы нам сваю міласэрнасць і збаў людзей Тваіх. Няхай жывуць здаровыя паводле Тваіх прыказанняў і праслаўляюць імя святое Тваё. Захавай і збаў ад хваробы ўсе гарады, вёскі і мясціны нашай краіны. Змілуйся і наведай тых, хто церпіць ад гэтай немачы, падымі іх з ложа хваробы і дай ім здароўе душы і цела, душы ж тых, якія ад гэтай немачы ў правай веры і надзеі ўваскрасення ўжо супачылі. Супакой са святымі Тваімі там, дзе няма ні гора, ні суму, ні смутку, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвятой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыць уся пашана і хвала з беспачатным Айцом, з усесвятым добрым і жыватворчым Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і навеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і навеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае, благаслаўлёнае цяпер і Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Яго і чалавекалюбствам на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ў выглядзе вогненных языкоў паслаў з неба Духа Святога вучням сваім і апосталам, малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, між святымі айца нашага Яна Златавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, і ўсіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. А Тваю міласэрнасць прыбягаем. Багародзіца Дзева, маленняў нашых, Отча слова не адкінь, але вызваль нас, адзіная, чыстая, благаслаўлёная, Найсвяцейшая Багародзіца, збаў нас, Найсвяцейшая Багародзіца, збаў нас, Найсвяцейшая Багародзіца, збаў нас. Магутны Бацька, Уладар сусветаў, явіўся і сэрц малых над міласцю, ціхай і вернай, расы праменні свае хвалы, дай скоро працы, штодзённай шэрай, на лусну хлеба, на родны край, Богу силу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць жыццёвым нівам, учынкам нашым пажыў малую, зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, хай Тваё святое Цела будзе мне на жыццё вечнае, і Твая пачэсная Кроў на адпушчэнне грахоў. Хай гэтая вось падзяка будзе мне на радасць, здароўе і пацеху, а ў дзень страшнага Твайго другога прыйсця зрабі мяне грэшнага годным стаць праваруч славы Тваёй, малітвамі Усячыстае Тваёй Маці і ўсіх святых. Амінь. Дарагія браты і сёстры, прысядзьце на хвілінку, паслухайце, калі ласка, парафіяльныя абвесткі. Што датычыць раскладу набажэнстваў на гэтым тыдні, то заўтра ў нас панядзелак Святога Духа, тое, што ў народзе называецца другі дзень Свята Троіцы, то мы адслужым літургію а 18 гадзіне. Хто будзе мець такую магчымасць прыйсці, і шчыра запрашаю. Хто не будзе, анлайн-трансляцыю мы рабіць заўтра не будзем, таму памаліцеся дома, калі вы маеце, асабліва нашы гледачы нашага анлайна, калі вы маеце мабільныя прылады, вы можаце сцягнуць з сайта газеты «Царква» мабільны малітоўнік, там ёсць акафіст да Святога Духа, і гэты акафіст можна памаліцца заўтра. Цудоўная будзе нагода вось памаліцца гэтую малітву. Рэшта памаліцеся тое, што можаце памаліцца, прапаную таксама ружанец і памаліцца хвалебныя таямніцы, разважаючы асабліва вось над тымі таямніцамі, якія мы перажываем апошнімі месяцамі, можна так сказаць, уваскрасеннем, узнясеннем, зыходам Святога Духа. Вось. Што датычыць іншых нашых парафіяльных справаў, то бадай што у нас асаблівых тут нейкіх навінаў не адбылося, ўсё ідзе сваім шэрагам. Онлайн у наступную нядзелю, конечно ж, будзе. Запрашаем усіх да супольнай малітвы. Дзякуем усім, хто глядзіць нас, хто моліцца разам з намі праз інтэрнэт, праз нашу старонку ў Фейсбуку. Нагадаю, каб лайкаць нашу старонку, дзяліцца гэтымі трансляцыямі і таксама падабаць наш YouTube канал і падпісвацца на яго і дзяліцца таксама гэтымі нашымі трансляцыямі. Ну, вось. Усім шчыра дзякую за супольную малітву. На наступную нядзелю таксама нагадаю, што яшчэ будзе таксама ружанец у нас, таму што гэта будзе першая нядзеля месяца, і мы тут супольна памолімся ружанец, а хто знаходзіцца ў нашай малітоўнай групе, але не будзе яго тут у царкве, ну то памятайце пра тое, што мы мяняем таямніцы, і вы будете маліцца наступную таямніцу. Напрыклад, калі вы сёння маліліся Дабравешчанне, то завтра, то на наступны месяц будете маліцца наведванне святой Альжбеты. Усім дзякуй, усім з Богам.